Гэтыя словы, што прыйшлі да нас з глыбіні вякоў, сёння ажываюць. Вучні ператварыліся ў зорканошу, механошу, казу, калядоўшчыкаў. Іхняе вандраванне па школе – гэта не проста прагулка, гэта вяртанне традыцый, дзе кожны куплет калядкі – пажаданне дабра на цэлы год. Калядоўшчыкі заспявалі калядныя абрадавыя песні, пажадалі дабрабыту на наступны год, павадзілі казу і нават пагадалі на будучыню. Нашыя каляды скончыліся, але традыцыя жывая. Яна жыве ў кожнай песні, якая сёння прагучала, у кожным смеху, у кожным пажаданні дабрабыту, шчасця, здароўя на наступны год.